Спачатку траву косяць і чакаюць, пакуль яна падсохне. Для таго, каб яна лепш правеялась, яе штодня варочаюць, пасля і прыбіраюць. Скошана ўжо больш за 150 гектараў шпангадовых траў, прыбрана яшчэ 70. На данный период заготовлено более 300 тонн сена, более 3,5 тонн сенажа и более 2 тонн силоса травяного. Еще надо 100 тонн сена, но я думаю, это мы тоже не сможем выполнить. В этом году будет достаточно много кормов. Я думаю, у нас будет 1,5-годовой запас. Усё патрэбна ўлічваць і вільгаць, і даўжыню зрэзкі, і іншыя крытэрыі. Усё гэта паўплывае на якасць корманарыхтоўкі. Калі дазволяць надвор'е, у гаспадарцы плануюць і 4-й укос. Не толькі нарыхтаваць, але і захаваць. З поля зялёная маса адразу трапляе ў сенажныя траншэі, закладка, трамбоўка, таксама маніторынг вільгаці. Пасля запакоўка, каб не трапляла паветра. Усё згодна з адпрацаванай тэхналогіяй. У гаспадарцы 12 сенажных траншэй. Будуюцца і новыя. Сейчас закладывается, у нас получается смесь трав райграсс с люцерной. Также закладываем райграсс с различными травами, фистулолиумом, кострицом. Эти травы высокобелковые и засухоустойчивые. Если там райграсс с кострицом, с фистулолиумом засухоустойчивые, в люцерне много белка. Ад якасці корманарыхтоўкі залежыць, якім будзе прадуктыўнасць дойнага статка, таму да гэтага асаблівая ўвага. Дарэчы, у гаспадарцы каля 800 дойных кароў. Рацион составляется согласно зоотехнических норм. По каждой группе разрабатывается, подсчитывается по физиологическому состоянию, половозрастным группам. На сегодняшний день 25-26 литров доем, это очень достойный результат, и не было бы качественных кормов, такого доя, естественно, не было. Паралельна з корманарыхтоўкай гаспадарцы ідзе і падрыхтоўка глебы да азімы сяўбы. Уже праз некалькі дзён плануюць сеяць рапс. Унясенне калійных удабрэнняў, баранаванне. Што ж датычыцца ўсёй вобласці, то на гэты момант нарыхтавана звыш 2,5 мільёнаў тонн сенажа, што на 520 тонн больш за мінулагодні паказчык, а таксама 242 тысячы тонн сіласу. Евгений Мороз, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».